Открывай новое. Дакараніся да спадчыны. Захоўвай гісторыю Беларусі. Люби свою краіну. Захапляйся цудоўным. Стварай выбітнае. Увасабляй найлепшае. Натхняйся мастацтвам. Ганарыся сваёй радзімай. Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь захоўвае ў сваіх зборах велізарную колькасць матэрыяльных помнікаў, якія ілюструюць дасягненні сусветнай і айчыннай гісторыка-культурнай спадчыны. Сам збор фарміраваўся на працягу 100 гадоў з 1908 года, калі існаваў мінскі царкоўны гісторыка-археалагічны музей. Сёння ў гістарычным музеі захоўваюцца больш 480 тысяч прадметаў, гэта 60 калекцый, выяўленчае дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, дакументы, нацыянальны касцюм, зброя, археалогія, нумізматыка, сфрагістыка, метал, фарфор і іншыя. Сёння гістарычны музей – гэта магутны культурна-асветніцкі цэнтр. На яго базе працуюць 5 філіялаў у горадзе Мінску, ажыццяўляецца моцнае міжмузейнае міжнароднае супрацоўніцтва, усталяваны шчыльныя кантакты з рознымі музеямі шматлікіх краін свету, штогод праходзяць больш 100 мастацкіх і гістарычных выстаў, навуковых канферэнцый, літаратурных сустрэч, музычных салонаў і іншых імпрэз. Мы павінны ведаць свае карані, ганарыцца гістарычным мінулым нашай краіны, прымнажаць гісторыка-культурную спадчыну, паважаць памяць выбітных гераічных продкаў і здабываць новыя веды. Прыходзьце ў Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь. Дакараніся, Захоўвай, Натхняйся, Любі, Захапляйся. стварай, увасабляй, ганарыся. Ведай свае карані.